Отца и Сына и Духа Святого. Amen. Пан з вами. Сестры, я хочу сердечно повітати у нашій парафії ксяндза Кирила Бардонова, який на протягу гэтых дней буде разом з нами. Буде з нами не тільки рыхтавацца до 31-го дня освячення касцёла, але так само проведе гэты колькі дзён так штогадовай опеки Маці Божией Суцяшэння. Ксёндз Кирилл, опека Мати Божией Суцяшэння, я вам два слова скажу. У нас там за телевизором сверху есть образ Мати Божией Суцяшэння. Это образ, який был калісьці ў старым касцёле. И одразу, это было ў 19-м годзе, калі мы молились на месте разбуранага касцёла. Мы пришли с крыжом туда, мы пришли туда с фигурой Михаила Арханёла, мы пришли с арцыбіскупом Тадеушем туда, а забыли взять образ Матки Божией, да. Вот. И нам одна женщина принесла гэты образ Маці Божией и сказала, что калісьці, калі везли на тракторе у рэчы паліць, она сцягнула яго з трактора, гэты образ. И вот гэты образ висел у яе там у доме праз гэтыя шматлікія гады. И говорила, что казали, что так, что яна шмат молилася, гледзячы на гэты образ, бо пагражала развалу сям'я. И мы с той поры, с гэтай поры, мы молимся заўсёды апошні тыдзень жніўня и пачатак верасня про заступ опека Матки Божией Суцяшэння. Там Матка Божия Суцяшэння з гуркі духовнай, недалёка ад Познання. И мы берем усе тыя молитвы оттуль и разом с ними молимся и просим суцяшэння Найсвятейшей Панны Марии. Я щиро дякую вам, что вы приехали, каб побыть с нами, каб проповедовать нам Божие Слово, и нехай Пан Бог вас благословляет и натхняет. Сегодня мы молимся подчас гэтай святой мши в интенции померлых. Сегодняшняя интенция померлых святаров особливым чином и всех померлых, кого мы тримаем у нашем сердце. Нехай Пан Бог усемогутный нас стережи и благословляя. И еще ксёндз Кирилл зачитая интенцию там. Яшчэ есть інтэнцыя заступніцтва Найсвяцейшай Панны Марыі, Божага благословлення для Анастасіі з нагоды 25-годдзя. Дзякую ксяндзу Ігору за запрашэнне, прывітанне. Падчас імшы молімся таксама нешпарамі. Мы вырашылі, што з гімна пачнем. Найсвяцейшы Божа ў небе, Ты ўсё зямное кола упрыгожыў яркім бляскам, Хриством яго напоўніў. На 4-й дзень стварэння запаліў Ты жарам сонца, месяцу Ты час прызначыў, і для зорак шлях бяспечны. Аддзяліў Ты дзень ад ночы, вызначыў для іх Ты межы. Месяцам Ты даў пачатак, і канец прызначыў году. Освятлишь людские сердце, бруд обмытый из наших думок, разорви все путы греху, снищи наши провины. Просим мы Тебе, о Боже, який разом с Твоим Сыном, с Духом Даўцам Суцяшэння, валадарыш вечно. Пан мое святло и мое збаўленне, Не бояться. Пан ахова жыцця майго, каго ж мне палохацца? Яны самі мае ворагі і непрыяцелі спатыкнуцца і ўпадуць. Вступить супраць мяне войска, і спалохаецца маё сэрца. Калі ўздымецца супраць мяне бітва, і тады я буду спадзявацца. Одного я прошу, как жить мне в доме Пана, все дни життя моего. Каб сузіраць хараство Пана і наведваць яго святыню. Хавай мяне в своим шатры, у день няшчасця. Укрывай мяне ў сваёй скініі, падымай мяне на скалу. Цяпер
Я прынясу ахвяры ў яго шатры, ахвяры радасці, буду спяваць і граць для Пана. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Маё святло і маё збаўленне. Буду шукаць Твайго аблічча, Пане, не хавай ад мяне свайго. Пачуй, Пане, мой голас, калі я клічу, змілуйся надо мною і адкажы мне. Про Тебе ваше моє серце, шукай його на обличчя. Буду шукати Твоего обличчя, Пане. Не хавай ад мяне свайго твару, слугі свайго не адкідай у гневе. Не погорджай мною і не откидай мене, Боже мой спавця. Калі б нават бацька і маці пакінулі мяне, то Пан мяне прыме. Пане, свайго шляху, і вядзі мяне простою стежкой, насуперак ворогам моїм. Не аддавай мяне пражэрлівым ворагам маім, бо паўсталі супраць мяне лжывыя сведкі і той, хто дыхае беззаконнем. Веру, што убачу дабрыню Пана, в Україні живих. Спадзявайся на Пана, будь мужным, няхай умацуецца сэрца тваё, спадзявайся на Пана. Хвала Отцу і Сину, і Духу Святому. Як была спрадвеку, цяпер і заўсёды, і навекі вечныя. Амен. Шукаць Твайго обличчя, Пане, не хавай ад мяне свайго твару. Ён першародны сярод усялякага стварэння, ва ўсім мае першынство. Мы дзякуем Богу Айцу, які паклікаў вас да ўдзелу ў спадчыне святых у святле. І прывёў валадарства мілаванага Сына свайго. У якім мы маем адкупленне і адпушчэнне грахоў. Ён з'яўляецца образом нябачнага Бога, першародным сярод усякага стварэння. Бо ў ім было створана ўсё, што на нябёсах і на зямлі, бачнае і нябачнае. Ці троны, ці панаванні, ці начальствы, ці ўлады. Усё праз яго і для яго створана, ён ёсць раней за ўсё, і ўсё трымаецца ў ім. Ён пачатак першародны з панеры, каб ён ва ўсім меў першынство. Бо спадабалася Айцу, каб у ім жыла ўся паўната, і каб праз яго прымірыць з сабою ўсё. Нябеснае, усталяваўшы спад. Хвала Айцу і Сыну, і Духу Святому. Молімся. Усемагутны Божа аднавіў у Тваім касцёле дух, якім натхняў святога біскупа Аўгустына, каб мы, напоўненыя гэтым духам, заўсёды імкнуліся да Цябе, бо Ты крыніца сапраўднай мудрасці і даўца вечнай любові. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Читання другого послання святого апостола Павла до теслонікійців. Наказуємо вам, брати, у ім'я нашого Пана Єсуса Христа, каб ви остерегалися кожного брата, який поступає дренно і незгодно з традицією, яку ви прийняли від нас.
бо вы самі ведаеце, як трэба наследаваць нас. Бо мы не чынілі беспарадку сярод вас і ні ў кога не елі хлеба дарма, але цяжка і ў мазалях працавалі дзень і ноч, каб не ацяжарваць нікога з вас. Не таму, што мы не мелі ўлады, але каб саміх сябе даць вам як прыклад для пераймання. Калі мы былі ў вас, то наказвалі вам. Калі хто не хоча працаваць, няхай і не есць. А сам Пан спакою няхай заўсёды і ўсяляк адорвае вас спакоем. Пан з усімі вамі. Уласнаручнае прывітанне маё, Паўла, што ёсць знакам у кожным пасланні. Пішу так: ласка нашага Пана Езуса Хрыста з усімі вамі. Гэта Слова Божае. Счастливый человек, який боится Пана. Счастливый человек, який боится Пана. Счастливый кожний, хто боится Пана, хто ходить ягоними шляхами. Ален праці рук своих будешь споживать, будешь счастливый, добре тобі буде. Счастливий чоловік, який боїться Пана. Вось так буде благословлений чоловік, який боїться Пана. Нехай благословить собі Пан Сіону, і ти бачиш добробит Єрусалима по всі дні життя свого. Щасливий чоловік, який боїться Пана. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Хто заховує слова Христа, у тим сапраўды любов Божая досконалая. Алілуя, алілуя, алілуя. Пан з вами. І з духом твоїм. Читання святого Євангелія паводле Матвея. Хвала тобі, Пані. У той час Єзус промовив, кажучи: «Гора вам, книжники і фарисеї криводушні, бо ви подобні до побелених трунов, які звонку здаються пригожими, але внутрі повне костей небожчиків і усялякої нечистості. Так і ви звонку здаєтеся людьми справедливими, але внутрі повне криводушша і беззаконня. Гора вам, книжники и фарисеи криводушные, тому что узносите могилы пророкам и упрыгоживаете гробницы праведников, кажучи: коли б мы жили у дни айцов наших, то не были б соудельниками у пролития крови пророков. Так вы свідчите супроть самих себе, что вы сыны тых, кто забивал пророков, и вы дополните меру своих айцов». Это слово Пана. Хвала тобі, Христе.
Присядьте, коли ласка. Дорогие браты и сестры, мы распочинаем нашу духовную такую падрыхтоўку да ўрачыстасці асвячэння гэтага касцёла. Для вас гэта падрыхтоўка пачалася много гадоў таму, але раз гэта Божая справа, то яна падыходзіць да завяршэння. Але з іншага боку гэта толькі пачатак, бо мала, каб у нас былі сцены касцёла, важна, каб мы самі былі такімі цаглінкамі, такім кірпічыкам касцёла, жывога касцёла тут на зямлі. У гэтыя дні мы крыху паразважаем аб тым, што такое касцёл. І ў гэтым нам дапаможа такі ўспамін, рэфлексія над касцёльнымі запаведзямі. Іх ёсць колькі? 5. Значыць, можна асвячаць касцёл, раз вы ведаеце. 5 касцёльных запаведзяў. Ёсць 10 касцёльных запаведзяў прыказанняў, яны нам дадзены Богам, а касцёльныя запаведзі прыдуманы людзьмі, іерархіі касцёла, але яны так выводзяцца з таго, што нам дае Бог, з Божых запаведзяў. Касцёльныя прыказанні яны у розныя гады па-рознаму фармуліруюцца, змест іх розны, але это такі акцэнт касцёла на тое, што нам неабходна ў першую чаргу захоўваць, зразумела, апрача 10 запаведзей, каб вось наш касцёл не разваліўся і каб я быў сапраўды часткай касцёла. Ёсць многа ж касцёльных прадпісанняў, запаведзяў, і кодэкс кананічнага права ёсць. Не абавязкова яго ўвесь ведаць, але вось касцёльныя запаведзі дадзены як такі мінімум і на светлафоры чырвонае святло. Асабліва на гэта звярніце ўвагу. Таму можна заўважыць, што ў старых катэхізісах трошку па-іншаму яны сфармуліраваны, але сутнасць заўсёды тая самая. Сутнасць заўсёды тая самая. Скажам пра першую і трэцюю запаведь, гэтае прыказанне касцёльнае, якія кажуць пра тое, што у нядзелю і святы ўдзельнічаць у святой імшы і не выконваць неабавязковай працы. І трэцяе нам гаворыць, што у велікодны перыяд прымаць святую камунію. Вось гэтыя дзве запаведзі спалучым. Сёння скажам пару слоў, пакуль не сцямнее. Можа, троху раней закончым. Глядзіце, зразумела эта запаведь, што ў нядзелю і абавязковыя святы будуць на імшы не выконваць неабавязковую працу. Тут ўсё ясна. І прынамсі раз у год прымаць камунію у велікодным перыядзе. Што тут можна многа гаварыць? Але да нас хтосьці прыйшоў, і, можа быць, мы сабе задаём такое пытанне. Навошта хадзіць нам у касцёл? Некаторыя ж кажуць, што Бог у маім сэрцы, я веру ў душы, я магу і дома памаліцца, магу на вуліцы памаліцца. І гэта ўсё праўда. Можна маліцца ў розных месцах. Але чалавек Богам задуманы як істота сацыяльная. Нам патрэбны іншыя людзі. Таму мы хочам заўсёды быць часткай чагосьці. Мы належым да сям'і, хтосьці мае ўласную сям'ю, але мы з сям'і паходзім. У нас ёсць клас у школе, у нас ёсць група ва ўніверсітэце, у тэхнікуме. У нас ёсць наш народ, наш горад. І гэтак нашы калегі на працы. І нам у такой духоўнай вандроўцы, у духоўным падарожжы яшчэ патрэбны касцёл. Бо мы не збаўляемся, не ідзём да неба паасобку. Божы план такі.
Каб было па-іншаму, Бог бы не казаў, напрыклад, апостолу Пятру: «Ты, Пётр, скала, і на гэтай скале я пабудую касцёл мой, і брамы пякельныя яго не перамогуць». Касцёл нам неабходны, каб мы разам збаўляліся. І як бы навука самого касцёла пра сябе яна якая, што ёсць касцёл пілігрымуючы, это мы тут на зямлі, наша пілігрымка ў неба. Ёсць касцёл церпячы, гэта людзі, якія памерлі, знаходзяцца ў чыстцы, ім патрэбна ачушчэнне, яны яшчэ церпяць пакуль што, першым трапіць на неба. І касцёл трыумфуючы, гэта святыя ў небе. Яны ўжо да неба знайшлі і там знаходзяцца. І вось мы з вамі збаўляемся не паасобку. Наша вялікая памылка была б думаць, што ёсць толькі адносіны я і Бог. Але як толькі выйдзем з касцёла, ці нават тут, мы не адны. Ёсць побач хтосьці. І пра іх таксама трэба думаць. Можна, некаторыя так разважаюць, розныя ёсць апавяданні, вот я стану перад, як памру, там, перад апостолам Пятром, ці там перад Христом ужо самім, ён можа спытацца там пра мяне, праверыць, будзе нейкі суд, як я правёў жыццё. А давайте падумаем, а калі Езус спытаецца, чаму ты адзін прыйшоў да неба? Вот, а дзе усе тыя, хто як бы, раней за цябе памёр, але ты з імі жыў? Вот гэта касцёл. Гэта касцёл, гэта тыя ўсе, з кім мы жывём. Насильно, конечно, нікога не можам мы прымусіць хадзіць у касцёл, і не трэба. Бо кагосьці прымушаем чалавека, заўсёды рэакцыя, што не, спецыяльна не буду рабіць, калі мяне прымушаюць. Але жыць так, каб іншыя захацелі, паглядзеўшы на мяне, хаця б зацікавіцца, а што ж там такога ёсць у гэтым касцёле. І заўважце, чаму важная святая імша? Бо тут, зразумела, адбываецца Эўхарыстыя, Христос як бы зноў памірае на алтары, і важна, што мы тут сабіраемся. Калі задаць пытанне, з чаго пачынаецца імша, то адказы, хутчэй за ўсё, будзе два варыянты. Альбо у імя Айца, а хто такі больш адукаваны, то скажа ад песні на ўваход. Што мы спявалі на ўваход? Наша дзённая справа. Хтосьці скажа, ад нашай дзённай усе справы сёння пачалася імша. Насамрэч, імша пачынаецца з таго, што усе збіраюцца. Калі паглядзець у вялікі катэхізіс сіненькі, ён звычайна сіненькі, то там сказана імша, у раздзеле імша усе збіраюцца, і далей уже апісанне святой імшы. От мы сюды прыйшлі, і вось мы касцёл. Чаго няма, можа быць, на вуліцы, як я іду адзін. Там няма, там ніхто не збіраецца, там я іду адзін. А вот тут мы сабраныя у імя Хрыста. Таму я магу маліцца дома, магу маліцца на прыродзе, магу маліцца ў цішыні, але Божая думка такая: раз мы грамадскія істоты, нам трэба збірацца часамі, каб маліцца разам. І запаведь касцёльная такая: хаця б у нядзелю і абавязковыя ўрачыстасці. Ёсць там розныя ўрачыстасці, святы, але ёсць мінімум. Калі святар кажа, што на гэтым тыдні будзе ўрачыстасць, напрыклад, у небаўзяцця Панны Марыі. І гэта ўрачыстасць абавязковая. Што это значыць? Што без важнай прычыны, калі мы не прыйдзем, то на імшу гэта будзе лічыцца грахом. Запаведь касцёльная – это только мінімум. Як бы нам хтосьці сказаў, стаматолог нам кажа, мінімум прыйсці там раз на 2 гады паказацца, ці раз на год. Это мінімум. Але можна, як прыйдзеш 2 разы на год, ужо лепей, чым раз на год. Да? Таму можам хоць кожны дзень прыходзіць да касцёла. І першым хрысціянам не трэба было казаць, як часта прыходзіць у касцёл. Яны б не зразумелі гэтага пытання. Хадзілі як мага часцей, бо адчувалі такую патрэбу. Нам касцёл дае такі мінімум запаведзі, хаця б нядзелька і абавязковыя ўрачыстасці. У календарах яны пазначаныя.
якія ўрачыстасці абавязкова. Але можна і добра яшчэ часцей. Нават калі касцёл адчынены, зайсці і паразмаўляць з Богам таксама добрая справа. Прыказанне, запаведь быць у нядзелю на імшы і абавязковую ўрачыстасць можна выканаць, калі прыйдзем вечарам папярэдняга дня. Калі, напрыклад, мы прыйшлі ў суботу вечарам на імшу, это ўжо залічваецца за ўдзел у нядзельнай імшы. Нават калі імша там не з нядзелі, па-рознаму можа там у рознай парафіі свае нейкія традыцыі, але тут ужо храналагічна мы бачым на гадзіннік, калі это вечар суботы і мы былі на імшы, то ўжо выканалі абавязак. Хочам, можам пайсці другі раз у нядзелю, а ўжо мінімум, ці вы мяне разумееце, выканалі. Ці ёсць нейкая ўрачыстасць, мы кажам вігілія. Калі прыйшлі, напрыклад, 24 снежня, это ўжо вігілія Божага нараджэння, ужо мінімум выканалі. На свята мы ўжо былі. Конечно, некаторыя, это пахвальна, прыйдуць і на наступны дзень, але пра гэта варта памятаць. Можа быць, у нас будзе дарога ў нядзелю, нейкі выезд службовы, у бальніцу кагосьці трэба завесці, ці мы едзем у бальніцу. Не можам быць на імшы ў нядзелю, то прыйсці тады можна пастарацца, калі ёсць такая магчымасць, запланаваць час так, напрыклад, каб у суботу вечарам трапіць у касцёл. Гэта прасцей у вялікім горадзе, дзе многа касцёлаў і многа розных гадзін імшы. У малой мясцовасці у нас, можа быць, няма такой магчымасці. Ёсць аб'ектыўныя прычыны, калі можам не быць на імшы ў касцёле. Мы захварэлі. Адна справа, калі ў нас насмарк, а іншая справа сапраўды, калі тэмпература, прыйдзем у касцёл і самі хворыя, і іншых можам заразіць. Нагу зламалі, у бальніцы ляжым. Бог і касцёл не патрабуе ад нас немагчымых рэчаў. Мы аб'ектыўна не былі на імшы, альбо жывём у іншай вёсцы, і запланавалі паехаць на імшу. Выйшлі загадзя на астаноўку, на прыпынак, а аўтобус не прыехаў, бо зламаўся. І ўжо не мы ў гэтым вінаваты. Іншыя справы, што мы там не ведаю, вочы фарбавалі доўга і спазніліся на імшу. Тады ўжо мы нясём за гэта адказнасць. Это ўжо штосьці, іншая сітуацыя. Не выконваць працу, якую можна перанесці на іншы дзень. Зразумела, цяпер многа тэхнікі, можна сказаць, што і машына сціральная сама сцірае. Але калі можна запланаваць это зрабіць у іншы дзень, то чаму б не? І старацца выбіраць такую прафесію, такую працу, дзе не трэба працаваць у нядзелю. Але ёсць, каб мы маглі адпачываць, часамі некаторыя мусяць папрацаваць. Лекар хуткай дапамогі, ён жа ж не працуе так, што у нядзелю не хварэйце, не можа так падумаць. Мусіць працаваць хуткай дапамогай у нядзелю, і тут няма граху. Ці, напрыклад, той самы вадзіцель аўтобуса перавозіць людзей, хтосьці мусіць гэтым займацца. У гэтым таксама няма граху. Іншая справа, што калі мы нейкімі рамонтамі можам адкласці это, а займаемся это ў святы дзень. Святы дзень прызначаны для Божага культу, пастарацца быць з блізкімі роднымі, для адпачынку і для радасці. У катэхізісе таксама сказана, і для радасці. Тут такая справа, можна разважаць, ці хадзіць у магазин, у крамы ў нядзелю. Калі я прыходжу, я прымушаю іншых працаваць у нядзелю. Зноў жа, лепш старацца все-таки не ў нядзелю рабіць пакупкі. Бывае, што няма выбору, асабліва ў аптэку, напрыклад, трэба пайсці. Няма выбору, але старацца все-таки запланаваць так, каб зрабіць это у іншы дзень. Конечно, калі у якую-нибудь вёску прывезлі прадукты толькі ў гэты дзень, няма выбору, і чалавек хворы не можа пайсці. Тут у нас павінна быць такое дарослае сумленне, якое нам падкажа, ці ёсць у дадзенай сітуацыі грэх, ці няма. Але у многіх краінах крамы ўсё ж такі ў нядзелю звычайна зачыненыя. Каб там людзі не працавалі, маглі пабыць са сваімі сем'ямі, тады, калі ў іх выхадны. Старацца ува ўрачыстасць, калі это ёсць такая магчымасць, і нядзелю пакупак не рабіць.
калі ёсць такая магчымасць. І прынамсі раз у год прымаць камунію. Запаведь такая, трэцяя. У великодный период. Великодный период – это Пасха и 50 дзён пасля Пасхи. Это великодный период. От Пасхи до спаслания Духа Святого. Тут может быть блатанина, бо православные на спаслание Духа Святого кажут Троица. А у нас после Пятидесятницы Троица. Ну, вы поняли. Пасха 50 дзён пасля Пасхи. Але это минимум. Ну, раз вы тут сидите у костёле, было бы там, что я буду говорить, что хотя бы раз у год. Вы намного частей камунію прымаеце. Калі нема цяжкага граху, хоць на кожнай імшы, але ў дзень не больш, чым 2 разы за суткі. Прычым другі раз заўсёды трэба быць на імшы ад пачатку і да канца. Ну, я не думаю, што хто-то тут ужо стараецца начаваць пад касцёлам, каб 5 разоў камунію прымаць. Але нема цяжкага граху, можам і ў панядзелак, і аўторак, і ў сераду, пакуль нема цяжкага граху. Калі ёсць цяжкі грэх, трэба ісці спачатку да споведзі, каб потым магчы пайсці да камуніі. Ну, вы гэта самі добра ведаеце. Калі ёсць сумненне, ці грэх цяжкі, ці лёгкі, лепш пайсці да споведзі і это вызнаць, чым потым думаць, ці магу я прымаць камунію, ці я святатацка прымаў камунію, годна ці не. Лепш пайсці да споведзі, это вызнаць, атрымаць прабачэнне грахоў і спакойна ісці да святой камуніі. Бываюць выпадкі, што не можам ісці да камуніі, бо жывём у сітуацыі такого пастаяннага граху. Можа быць, невенчаным шлюбе ці па нейкіх іншых прычынах. Але это не ненармальная сітуацыя, але дзверы касцёла перад намі ніхто не закрывае. Прыходзіць у касцёл такія людзі могуць, ну і старацца маліцца, каб эта сітуацыя як-небудзь вырашылася. Нема простых рашэнняў у складаных сітуацыях, але маліцца, каб сітуацыя это вырашылася, каб мы маглі прыступіць да святой камуніі. Але так ці інакш, на заканчэнне вам скажу, што калі ёсць небяспека смерці, ці я там у рэанімацыю трапіў, магу памерці, ці не ведаю, самалёт падае, магу памерці, то паспавядацца і прыняць камунію можа кожны. Ну, калі ў яго ёсць шчырая вера хрысціянская, ось у небяспецы смерці, Бог дае такую магчымасць. Нават той, хто вёў такое далёкае ад Бога жыццё, Бог у апошнюю нават хвіліну чакае яго спакаяння. Хтосьці можа падумаць, дык я магу тады адкласці на старасць пакаяння. Але калі мы па-сапраўднаму любім Бога, то мы павінны хацець нават, это было б натуральна, спяшацца ў касцёл, спяшацца прыняць Хрыста, жыць такім жыццём супакою, радасці, святасці і іншым адкрыць такім чынам дарогу да святыні. Амен. Узгадваючы мучаніцкую смерць святого Яна Хрысціцеля, узнясём да Бога ў малітве патрэбы людзей сучаснага свету. Молімся за ўсіх хрысціянаў, каб яны з адвагаю і адданасцю абвяшчалі свету вучэнне Хрыста. Цябе просім. Молімся за святароў і ўсіх, хто прапаведуе Божае Слова, каб, выконваючы апостальскую паслугу, яны шукалі толькі Божай хвалы. Цябе просім. Молімся за ксяндза пробашча Ігара, за ўсіх святароў, хто працаваў у гэтай парафіі, хто ўжо адышоў да Пана, хто спрычыніўся да таго, што мы былі ахрышчаныя, прыйшлі да Бога, каб Бог адзячыў за ўчыненае дабро і падтрымліваў на шляху служэння. Цябе просім. Молімся за ўсю мясцовую парафію, каб падрыхтоўка да ўрачыстасці пасвячэння касцёла прынесла багаты плён духоўны. Цябе просім. Молімся аб Божым благаслаўленні і заступніцтве Маці Божай для Анастасіі з нагоды 25-годдзя. Цябе просім. Молімся за нас тут прысутных, каб нашы ўчынкі і словы садзейнічалі набліжэнню да Хрыста іншых людзей. Цябе просім.
Боже, выслухай наши молитвы праз Христа, Пана нашего. Молитесь, браты и сестры, каб мою и вашу ахвяру принял Бог Отец Усемогутный. Нехай Пан Бог прийме ахвяру слуг Твоих на прославление и хвалу ім'я Своего, а так само небес нам и всему Костелу Святому. Ласкавы Ойче, складаючи гэту ахвяру на ўспамін нашага збаўлення, пакорна Цябе просім, каб гэты сакрамент стаў для нас задаткам адзінства і ўмацаваў братняй любові праз Христа, Пана нашага. Amen. Пан з вами. Z duchom Twoim Угору серці. uznosim ich do Pana. Падзякуем Пану Богу нашаму. Godne гэта i sprawiedliwe. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, Усемагутны вечны Божа, праз Христа нашага Пана. Мы з радасцю аддаем пашану святому Аўгустыну, якога Ты даў як адданага пастыра для Твайго народа. Прыкладам яго пабожнага жыцця Ты нас узмацняеш, яго словамі нас павучаеш, а праз яго заступніцтва атуляеш нас Тваёй апекай. Таму з анёламі і з усімі святымі мы праслаўляем Цябе, разом з імі усклікаючи. Святий, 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 Пан Бог усемогутний, неба і земля, повния хвали Твоєї, Осанна на вершинях, благословлений той, хто приходить у ім'я Пана. Осанна на вершинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана».
Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Прощаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прийстя в хвале. Успамінаючы смерцю ў воскресенне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканал яго ў любові, разам з папам нашым Францішкам, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай, Дзевай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Jesúsa Христа. Праз Христа, з Христом і ў Христе, Табе, Божа Ойча усемагутны, у єдності Духа Святого, вся пашана і хвала, праз усе веки вечные. Amen. Памятуючи збавенные заповеди и Божьим наставлением навученные, осмеливаемся казать. Ойче наш, который есть у небе, святися имя Твое, приди благодарство Твое, будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что дневного, дай нам сегодня, и отпусти нам провины наши, яки мы отпускаем виноватым нашим. И не вводь нас в спокусу, а избавь нас от злого. Просим Цябе, Пане, збав нас ад усяго злога, дай ласкаво супакою дні наше, дапамажы нам у милосердности Твоей, каб мы были заўсёды вольныя ад граху і захаваныя ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Jesúsa Христа. О Твое благодарство и Пане Jesú Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважай на грахи наши, але на веру Костёла Твоего, и будь ласкавы згодна з Твоей волей, а дарыць яго супокоем и едностью, які живеш и валадарыш на веки вечные. Супокой Пана нехай заўсёды будзе з вами. С Духом Твоим. Перадайте ближнему знак супокою. Баранку Божий, який береш на себе гріхи світу, змилуйся над нами.
Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благословленное покликанное на вечеру ягоную. Я не варты, каб ты увайшоў да мяне, але скажи толькі слова, і будзе аздароўлена душа моя. Прадзіўная хвала, магутнасць дабрыня, владара, што стварыў сусвет, прынізіўшы сябе, ён стаўся для ўсіх нас, такі малы, як просты хлеб. Паглядзі, які покорны Бог, погляди, які покорны Бог, погляди, які покорны Бог, і прийняси йому дар серця свого. Погляди, які покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Скарися перед ним, пред Господом твоим, а он поднимет тебе. Дариш ти все одной, как цілком нас прийняв, хто нам всього себе дає. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, погляди, який покорний Бог, і принеси йому дар серця свого. Великое учинил мне всемогутный, А ім'я Його святое. Величає душа моя Пана, і узрадувався дух мой у Богу моїм Спасу. Поглянув Бог на покору свою слуги,
Молімся. Пане наш Боже, няхай нас асвяціць удзел у Христовай гасціне, каб мы, як члены Яго містычнага цела, сталі да Яго падобнымі. Праз Христа, Пана нашага. Дзякую за супольную малітву. Заўтра працягваем гэту нашу духоўную падрыхтоўку на гэты прыгожы вечар. Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. Няхай вас благословить и стережет всемогутный Бог, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокое Христа. Життєвий шлях вибраних слугаў Твоїх, якія побожним євангельським життям і адданим служенням поширали сярод братоў і сестер познанием ім'я Твоего святого, обвящаючи Слово Твое і уділяючи святые сакраменти. Адари лаской хвали алтара слугу Твоего Отця Фабіяна, заступника Столпецького, який своєю опікою допомагає нам зрозуміти знаки владарства небесного на землі і обороняє нас і нашу отчину від нападків злого духа, праз Христа, Пана нашого. Амен.